Пахвалёны Езус Христус. Сёння Христовы касцёл распачынае на працягу 3 дзён святкаваць тыя падзеі, з якіх нарадзілася наша вера. Сёлетні перыяд падрыхтоўкі да Вялікадня, гэта значыць Вялікі пост, скончыўся. Увесь гэты час касцёл нагадываў нам, што гэта час асаблівай ласкі. Бо нам быў дадзены шанец вярнуцца да крыніцы нашай веры, ачысціцца. У гэты час Бог больш інтэнсіўна прамаўляў да нас праз сваё слова падчас рэкалекцый, пропаведзяў, дарогі крыжовай і іншых набажэнстваў, у якіх мы ўдзельнічалі падчас гэтага посту. І вось сёння пачынаецца новы этап. Мы ўжо ўваходзім у самы цэнтр таямніцы нашай веры. Таямніцы мукі, смерці і ўваскрасення Пана нашага Езуса Хрыста. Гэта значыць у пасхальны трыдуум. Праз некалькі хвілін распачнецца святая імша, якая называецца Вячэра Пана. Езус напярэдадні сваёй мукі вельмі прагнуў сесці за святочны стол са сваімі вучнямі. Гэтай вячэрай ён распачынае свой пераход ад цярпення і смерці да ўваскрасення. І ў гэты пераход запрашае таксама і нас, сваіх вучняў. Падчас сённяшняй літургіі Хрыстус усцяж пацвярджае нам сваю вернасць, што будзе з намі вечна. Таму пакідае нам 3 самыя вялікія скарбы сваёй прысутнасці: Эўхарыстыю, святарства і запавет братняй любові. Усё гэта было дадзена нам раз назаўсёды. У той дзень, калі Збаўца апошні раз спажываў святочную вячэру з вучнямі. Прымаючы поўны ўдзел у святой імшы Вячэры Пана, пастараемся як мага глыбей з'яднацца са сваім Збаўцам, каб пасля аддана суправаджаць яго на шляху ў Гефсіманію, адчуваць разам з ім страх і крывавы пот, потым здраду вучня, несправядлівае рашэнне аб непрыняцці і слабасць Пятра. Дарагія браты і сёстры, адкрывайма нашы сэрцы на тое, што Збаўца хоча зрабіць у нашым жыцці на працягу гэтых бліжэйшых дзён.
Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Дорогие браты і сестры, як уже чулі, ва ўступе да імшы святой, сёння распачынаем святкаванне Пасхі. Менавіта сёння ўжо пачынаецца Пасха. Сёння таксама адзначаем дзень, калі былі ўстаноўлены два сакрамэнты, якія служаць нашаму збаўленню. Менавіта сакрамэнт святарства і сакрамэнт Эўхарыстыі. Падчас гэтай святой мшы я буду маліцца за памерлых Ваер'яна, памерлых з сям'і Шакун, Кавэцкіх, Матус. Прашу аб жыцці вечным для іх. Брат Андрей Квяцінскі моліцца за нашу кустодыю. Брат Андрей Богданович молится во властной интенции. Дорогие наши святары, от імя усіх дзяцей і дарослых хочам вам падзякаваць за вашу паслугу і павіншаваць вас з днём устанаўлення святарства. За крокам крок у невядомасць, не бойся крочыць ты штодня, бо чуеш побач Божий голас. Ідзі за мной, я моц твоя. Не будзе лёгка так, напэўна. Ты яму ўсё давер тады, і ў глебу кінутая зерня у час жніва аддасць плады. Бог патребуе твае рукі, вачэй запалу і агня, каб праз малітвы шчырай гукі ты чалавека з ім яднаў. А свое так на заклік пана штодня ты мужна паўтарай, бо ён папросіць удзень і рана. Ідзі за мной, я моц твоя. Шановні наші брати, віншуємо вас сьогоднішнім днем і наперш дякуємо Пану Богу за ваше покликання. Дякуємо вам за ваше служення Богу, за ваше служення народу Божому, праз якое і ми сподіваємося отримати пробачення і ласку життя вічного. Молимося за вас і випрошуємо Пана Бога для вас, Його присутності, натхнення Духа Святого на этом шляху до святості, яким ви йдете. Ідіть этим шляхом і ведіть нас, як добрі пастирі. Дякуємо вам. Своей невялікай супольнасці мы таксама хацім вас павіншаваць і падзякаваць вам і падзякаваць Богу за вас, за тое, што вы нам служыце, за тое, што вы робіце гэта з такой любоўю. Гэта вельмі бачна. Дзякуем вам вялікі і вельмі рады, што вы ў нас ёсць. Шановні брати,
Сёння ад імя ўсёй нашай супольнасці францішканскай моладзі Тау я шчыра віншую вас са святам устанаўлення Еўхарыстыі, святарства. І, па-першае, хачу сказаць вялікі дзякуй Богу за кожнае ваше пакліканне, за тое, што Ён калісьці натхніў вас служыць бліжнім і стаць пастарамі ягоных авечак. Дзякуй вам за ваш нястомны прыклад веры, за адданую працу і кожную уратаваную душу, за вашыя словы, падтрымку, цеплыню і святло. І таксама за вялікую любоў, якая можа рухаць горы. Няхай Бог вас благаслаўляе і заўжды ахоўвае. Дзякуй вялікі. Дзякуй вам вялікі за віншаванні. Вельмі прыемна іх атрымліваць. І вось Пан Бог, напэўна, яшчэ адкрывае мне вочы, каб не забываўся, сапраўды, каб не быў пыхлівым. Хачу яшчэ сёння сказаць, што сёння таксама свята вялікае у 5 нашых сясцёр, якія сёння першы раз прымуць Хрыста ў Еўхарыстыі, першы раз прымуць святую камунію. Хачу, каб таксама вы іх атулілі сваёй малітвай, якая ім таксама вельмі патрэбная. Учора была першая споведь, сёння гэтыя людзі першы раз прымуць Хрыста. Маліцеся таксама і за іх. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб наш удзел у гэтай Еўхарыстыі быў годным. Спавядаюся. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Молимся. Боже, мы ушановываем найсвятейшую вечеру, падчас якой Твой адзінародны Сын, перад тым, як аддаць сябе на смерць, пакінуў касцёлу новую і вечную ахвяру і пасілак сваёй любові. Просім Цябе, дай нам з гэтай вялікай таямніцы чэрпаць паўнату жыцця і любові. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Зыходу. У тыя дні сказаў пан Маісею і Аарону у зямлі егіпецкай: месяц гэты няхай будзе ў вас пачаткам месяцаў. Ён для вас будзе першым сярод месяцаў года. Звярніцеся да ўсёй грамады Ізраіля і скажыце: у 10-й дзень гэтага месяца няхай возьме сабе кожны ягня для сваёй сям'і, ягня для дому. Калі ж сям'я будзе малая, каб з'есці ягня, то няхай разам з бліжэйшым да яго дому суседам возьме ягня паводле колькасці людзей. На кожнага столькі, колькі можа з'есці, разлічыце гэтае ягня. Ягня павінна быць без заганаў, самец аднагадовы. Выбраць можаце яго з ягнят або казлянят. І будзе яно ў вас да 14-го дня гэтага месяца. А пасля уся грамада Ізраіля зарэжа яго на змярканні і возьмуць ягоную кроў і пазначаць ёй вушакі і бэльку над дзвярамі у дамах, дзе будуць есці яго. Няхай у гэтую ноч з'ядуць мяса ягонае, спечаныя на агні, будуць есці яго з праснакамі і горкімі травамі. Так будзеце есці яго. Сцёгны вашыя будуць апаясаныя, сандаліі на нагах вашых і кій ваш у руках вашых. Есці будзеце паспешліва, бо гэта Пасха Пана. У гэтую ноч я прайду па зямлі егіпецкай і заб'ю кожнага першынца у зямлі егіпецкай, ад чалавека аж да жывёлы, і ўчыню суд над усімі багамі Егіпта. Я Пан, і будзе кроў знакам на вашых дамах, дзе вы будзеце. І калі я убачу кроў, абміну вас, і не будзе сярод вас згубнага мору, калі буду караць зямлю егіпецкую. І дзень гэты будзе для вас на ўспамін, і будзеце святкаваць яго, як свята Пана, праз усе пакаленні вашыя. Паводле вечнага загаду будзеце святкаваць яго. Гэта Слова Божае. Келих запавету, гэта кроў збаўцы. Келих запавету, гэта кроў збаўцы. Чым аддзячу я Пану за ўсе дабрадзействы яго для мяне.
каштоўная ў вачах Пана, смерць яго святых. Я слуга твой, сын слуги твоей, ты разорвал мои кайданы. Келих заповеду, гэта кроў збавцы. Я принесу тебе хвяру хвалы и буду закликать имя Пана. Виконаю свои обетцания для Пана перед усім його народом. Келих заповеду, гэта кроў збавцы. Чытанне першага паслання святого апостола Павла да Карынцянаў, браты. Я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў, што Пан Езус у тую ноч, у якую быў выданы, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё, якое за вас будзе выдана. Гэта чыніце на маю памяць». Таксама ўзяў пасля вячэры келіх і сказаў: «Гэта ёсць келіх новага запавету ў крыві маёй. Кожны раз, калі яго будзеце піць, чыніце гэта на маю памяць. Кожны раз, калі будзеце есці гэты хлеб і піць гэтага келіха, абвяшчайце смерць Пана, пакуль ён не прыйдзе». Гэта Слова Божае. Дякуем Пану Богу. Хвала Табе, Валадар веков. Хвала Табе, Валадар веков. Даю вам новую заповедь, каб любили один одного, як я полюбил вас. Хвала Табе, Валадар веков. Хвала Табе, Валадар веков. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читання святого Євангелія паводле Яна. Хвала Тебе, Пане. Перад святам Пасхі Езус, ведаючы, што прыйшла гадзіна ягоная перайсці ад гэтага свету да Айца, полюбіўшы сваіх у свеце, да рэшты іх полюбіў. І падчас вячэры, калі д'ябал ужо схіліў сэрца Юды Сымона Іскарыёта, каб выдаць яго, Езус, ведаючы, што Айцец усё аддаў у рукі ягоныя, і што ён выйшаў ад Бога і да Бога ідзе, устаў з-за стала, скінуў верхнюю вопратку
і, узяўшы палатно, падперазаўся. Потым наліў вады ў місу і пачаў абмываць ногі вучням і выціраць палатном, якім быў падперазаны. Падышоў да Сымона Пятра. Той сказаў яму: «Пане, ты хочаш абмыць мне ногі?» Езус адказаў яму: «Тое, што я раблю, ты цяпер не разумееш, але зразумееш пасля». Сказаў яму Пётр: «Не, не абмыеш ніколі маіх ног». Езус адказаў яму: «Калі не абмыю цябе, не будзеш мець удзелу са мною». Сымон Пётр кажа яму: «Пане, не толькі ногі, але і рукі, і галаву». Сказаў яму Езус: «Абмытаму трэба толькі ногі абмыць, бо ўвесь чысты. І вы чыстыя, але не ўсе, бо ведаў, хто выдасць яго. Таму і сказаў: не ўсе вы чыстыя». А калі абмыў ім ногі, апрануў вопратку сваю і зноў сеў за стол і сказаў ім: «Ці разумееце, што я зрабіў вам? Вы мяне называеце настаўнікам і панам, і добра кажаце, бо я ім ёсць. Калі ж я, пан і настаўнік, абмыў вам ногі, то і вы павінны абмываць ногі адзін аднаму. Я даў вам прыклад, каб і вы рабілі, як я зрабіў вам». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Ведаеце, тут ад аднаго з сваіх братоў так пачуў, што, можа, вось, калі вучыўся ў Італіі, то набраўся такой нейкай навукі, што недацэньваю святарства, недацэньваю святароў, недацэньваю гэты сакрамент, што ён значыць, што ён дае, якая гэта вялікая ласка. Можа, ёсць такая агульная нейкая тэндэнцыя недацэньваць гэтае святарства. І трошку над гэтым неяк апошнія дні разважаў асабліва, задумаваўся над маім святарствам, над святарствам іншых братоў, тых святароў, якіх я сустрэў у сваім жыцці. Сёння з раніцы пачаў атрымліваць смс-кі, віншаванні. Дзякую вам вялікі, усім вам, асабліва за малітву, за тое, што віншуеце нас. І ў гэтых смс-ках, віншаваннях таксама шмат сустрэў сапраўды такога, такіх рэчаў, якія, можа, так возносіць гэтае, паднімаюць гэтае маё святарства. Кажуць аб тым, якая гэта вялікая ласка. І вось, ведаеце, таксама апошнія гэтыя дні, пакуль спавядаў тут у канфесіянале, таксама сустракаў іншых людзей, якія казалі, пачыналі споведь альбо звярталіся да мяне, кажучы: «Святой Отец, вот я хочу вам сказать», гэта у мяне тады заўсёды нейкую такую смешку выбіраю. І вось вельмі часта мы глядзім на святароў сапраўды трошку на як такіх іншаземцаў, альбо, напрыклад, тых, якія прыляцелі сюды з космасу, іх паставілі, яны гэтыя касманаўты-прышэльцы, яны жывуць сярод нас. Бо гэта істоты такія духоўныя. Так іх завём духоўныя, а мы тут смертныя. Гэта таксама і віна святароў, бо мы сябе таксама часта вельмі лічым настолькі важнымі, што нават у аб'явах чуваць у касцёле: на пачатку святую камунію прымаюць святары, а пазней люд Божы. Як бы святары не належалі да люду Божага, не з'яўляліся імі.
Такія гаворкі таксама часта бываюць. Сёння вось шкада, што не маглі вы сёння ўдзельнічаць у мінскай катедры падчас святой імшы хрызма з біскупам. Гэта вось адзін з такіх днёў у касцёле, калі ты сядзіш у лаўкі, як святар, сядзіш у лаўкі, апрануўшыся ў альбу, стулу. Побач з табой сядзіць іншы святар. І па ўсіх закутках вось таксама касцёла знаходзяцца гэтыя святары. І ў гэты момант, вось перад святой імшой, гэта вам трэба абавязкова калісьці ўбачыць, усе святары адзін у аднаго спавядаюцца, дзесьці так цішком, паспавядай мяне, паспавядай. Мы таксама грэшнікі, мы таксама грашым, яшчэ ведаеце нашыя грахі. І ведаеце, што ў нас ёсць таксама цяжкасці. Патрабуем вашай малітвы. Дзякуй за гэтыя прыгожыя словы, дзякуй вось за усе гэтыя віншаванні. Але не хацеў, каб гэты дзень вось сапраўды быў толькі такім вось днём прафесійным свята святара. Святы Францішак вельмі прыгожа вось казаў аб святарах. Ён быў свядомы грахоў, якія мелі святары таго часу, калі ён жыў. І вы таксама, напэўна, ведаеце тых святароў, якія грашаць, і напэўна, ведаеце ў сваім жыцці, можа, чулі аб грэшных святарах. Я так ведаю, я аб сваіх грахах ведаю. І святы Францішак гэтага быў таксама свядомы, але ён казаў вось такія прыгожыя словы. Калі б на маёй дарозе я б сустрэў анёла ці якогасьці святога, і побач з ім ішоў бы вось святар, нейкі такі просты, неадукаваны, бедны, то я ў першую чаргу укленчыў бы перад гэтым святаром і пацалаваў яму рукі. І далей святы Францішак працягвае, пацалаваў бы менавіта таму, што дзякуючы гэтым рукам на зямлю можа сысці Христос, што гэтыя рукі ўдзяляюць мне святую камунію, што дзякуючы гэтым рукам адбываецца Еўхарыстыя. Браты і сёстры, вось сённяшняе слова, якое мы чулі, яно вельмі важнае, яно хоча скіраваць нашыя думкі на канкрэтную мэту. У першым чытанні вось вельмі часта гэтае пытанне задаю тым, хто рыхтуецца да шлюбу. У мяне часта гэты фрагмент ужо так мне неяк аж самому, я ўжо амаль што на памяць памятаю гэтую кнігу Зыхода, што вось менавіта з'яўляецца Пасхай. І гэтая Пасха нам патрэбна таму, каб мы маглі зразумець Еўхарыстыю. У старым запавеце вось Пасха была тое, што мы сёння чулі ў першым чытанні. Ізраіль, які знаходзіўся ў Егіпце, знаходзіўся ў няволі, знаходзіўся ў рабстве. Да і так не магло быць. Бог, які абяцаў, што не пакіне свой народ, аб'яўляецца і кажа Маісею і Аарону. І гэта вось была апошняя кропля, як кажуць. Вазьміце гэтага аднагоднага баранка, мы кажам ягня, баранак альбо. Гэта павінен быць самец, аднагадовы. І гэтага самца, гэтага вось ягня, гэтага баранка забейце, і кроўю гэтага баранка пазначце вушакі і бэльку над дзвярамі ў дамах вашых. Такім чынам, вось у гэтую ноч пройдзе ангел Пана, які пазабывае ўсіх першародных, а ў вашых дамах ніхто не згіне. Кроў гэтага баранка, гэтага ягняці будзе ратункам для вас. І гэта вось пачатак Пасхі Ізраіля. Гэта вось той дзень. І зноў жа такі пытанне, што такое Пасха для нас сёння? Часта некаторыя пра гэта вось
нам больш-менш чулі, але вельмі часта мы пра гэта сапраўды забываемся, вось, што наша Пасха, Пасха Христа, яна пачынаецца з Еўхарыстыі, пачынаецца вось з гэтай апошняй вячэры. Пачынаецца з першай камуніі, вось калі Христос бярэ сваіх апостолаў, запрашае іх на першую камунію, на першую Еўхарыстыю. І сёння чулі два апісы гэтай падзеі. Вельмі цікава тое, што чулі ў Евангеліі, бо заўсёды у кожнай святой мшы ёсць словы, дзякуючы якім святар, калі іх кажа, адбываецца Еўхарыстыя. На зямлю вось сапраўды сыходзіць Бог, уціваўляецца, становіцца хлебам, пад відам гэтага хлеба становіцца целам і крывёй яго. Гэтыя словы вы ўсе добра ведаеце, вы ўсе іх не адзін раз чулі. Гэтыя словы настолькі важныя, што святар, калі ненарокам дзесьці можа запнуцца, памыліцца, то павінен зноў і зноў іх паўтарыць, каб гэта Еўхарыстыя была сапраўдным, каб яны здзейснілася. Святар іх кажа вось менавіта ў асобе Хрыста. Іх кажа зноў і зноў сам Христос. Бярыце і ешце, бярыце і пейце, так? І чаму ж вось гэтых слоў мы сёння не чуем у Евангеліі паводле святога Яна? Але чуем гэтыя словы у святога Павла у пасланні да Карынцянаў. І святы Павел напісаў іх нашмат раней, ніж Ян. Ён напісаў іх каля 57-го году. Пісаў да той супольнасці ў Карынце, якія вось мы сёння чулі гэтыя словы: «Я прыняў ад Пана тое, што і вам перадаў». Што Пан Езус у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб, падзякаваў, паламаў і сказаў: «Гэта цела маё». І я вось кажу, што гэтыя словы вельмі важныя для нас, каб яны былі сказаны, каб яны былі правільна сказаны. Але вельмі цікавае сённяшняе першае чытанне, калі яго браць вось менавіта увесь гэты ўрывак. Калі будзе ў ваш час, калі ласка, зазірніце і праглядзіце вось гэтае першае пасланне да Карынцянаў сёння, 11 главе, Павел піша вось да той супольнасці, якая яму была блізкая. Піша вось да тым, да якіх ён не быў абыякавы, да сваіх братоў. Вось буквально перад гэтымі словамі, перад словамі, якія азначаюць Еўхарыстыю. Ён піша: «Але вы вось збіраецеся на Еўхарыстыю, але гэтай Еўхарыстыі у вас няма. Яна не адбываецца. Вы кажаце гэтыя словы. У вас ёсць святары, у вас ёсць алтар, у вас ёсць хлеб, у вас ёсць віно, і словы кажаце правільна. Але гэтай Еўхарыстыі у вас няма». І у гэтым лісце ён вельмі цікава пералічвае. Бо ў Карынце былі таксама праблемы, такія, як у нас могуць быць сёння. Як сядаць у касцёле, ці сядаць, ці стаяць? Ці жанчыне маліцца з платком на галаве цябе, ці не пакрытаю галавою? Ці пасціць, ці не пасціць? І гэтыя праблемы былі ў Карынце, але кажа, што у вас няма Еўхарыстыі, бо у вас няма еднасці, няма любові. І таксама вось святы Ян, калі піша гэтае Евангелие на шмат пазней гадоў ужо, можа 30 гадоў пасля Павла, в 90-х 10 годах, піша гэтае Евангелие і піша таксама да тых касцёлаў, да тых супольнасцей у парафіях, якіх ён таксама іх заснаваў. Ён бачыць, што гэтай еднасці і любові не хапае. Хрысціяне робяць нібыта Еўхарыстыю, нібыта на яе збіраюцца, нібыта ў іх ёсць святары,
Ёсць хлеб, ёсць віно, ёсць алтар. Кажуць правільна гэтыя словы, але не разумеюць яе. І можа быць таксама, браты і сёстры, сёння і ў нас, вось гэтыя Еўхарыстыі, я маю надзею, што так не, што няма паміж намі такіх падзелаў. Вось гэты учынак, які робіць Езус, ён робіць таксама, вось забраў сваіх вучняў на першую Еўхарыстыю, на апошнюю вячэру, на першую камунію, а яны таксама, напэўна, куціліся, напэўна, вось менавіта сварыліся паміж сабою, дзе я буду ляжаць? Каля Езуса, бліжэй Езуса, дзе маё месца? А маё месца першае ці другое? А як бы вось заняць першае? І можам мы таксама прыходзіць у касцёл і думаць вось пра іншага чалавека, пра іншага брата, ну, прыйшоў. Глядзі, нават ён да камуніі ідзе. А Езус кажа, што устае ў гэты момант і пачынае абмываць ногі. Той, які павінен вось быў менавіта гэтай Еўхарыстыі быць самым галоўным, ён пачынае мыць ногі як апошні нявольнік, як апошні раб. І гэта вось сутнасць таксама Еўхарыстыі, каб мы, браты і сёстры, былі гатовыя абмыць ногі нашаму брату. Я не ведаю, як вы ўспрымалі вось гэты абрад абмыцця ног, калі ён быў, но зараз, вядома, зноў жа такі жывём у гэтых часах пандэміі і ўжо другі год не можам гэтага зрабіць. Я памятаю, як я гэта ўчыніў, вось першы раз я ўчыніў гэта ў вашай парафіі, вось не ведаю, як браты мяне тут так выдвинули. Звычайна гэта павінен быў рабіць пробашч, але тады не быў я яшчэ тут пробашчам, але вось мяне неяк там выдвинули на гэтую, вось далі гэтую ласку. Ідзі памый, сказалі ногі. Але вось сапраўды тое, што я неяк так ставіўся, гледзячы, мне было так, так. Памятаю, што гэта быў заўсёды нейкі такі вось учынак, які як міністрант перажываў, так, там усе мужыкі памесцяцца ці не ўсе, там гэты лавак данесці ці не данесці. Усе хопяць, усе прыйдуць. А тут упершыню гэта быў той момант, калі я сам абмываў ногі. І не ведаю, як з вамі падзяліцца і як гэта растлумачыць тое, што я адчуваў. Але вось гэтае пачуццё любові да мяне было вельмі такім нечым сапраўды незвычайным. Не лічыў сябе такім чалавекам сентыментальным якімсьці, які мог вось так расчуліцца ад чаго-небудзь. Сённяшняе вось слова вучыць нас, каб у нашым Еўхарыстыя была сапраўднай, каб мы сапраўды маглі стаць вось адзіным целам Хрыста, каб мы сапраўды маглі прыбываць у адзінстве, бо менавіта гэта слова азначае адзінства, камунія еднасці з Хрыстом, з маімі братамі і сёстрамі, якія вакол нас. Трэба, каб паміж намі была такая любоў, што мы былі гатовымі памыць ногі таму вось брату, які сядзіць каля мяне, побач разам са мною. Мне ўспамінаюцца гэтыя святары, якія сядзелі і кажа, паспавядаеш мяне? Добра, а цяпер ты мяне? Паспавядаеш, вазьмеш гэты вось бруд, памыеш мае гэтыя ногі. Жадаю сабе і вам, браты і сёстры, гэтай, каб нашая Пасха, каб наш пераход, ён быў плённы, каб сапраўды, вось пачынаючы ад Еўхарыстыі, мы зноў і зноў перажывалі гэтую Пасху. Зноў і зноў былі гатовыя абыць ногі адзін аднаму. Аман. Вызнаем нашу веру. Веру в адзінага Бога. Сына
да Бога, які праз крыжовую ахвяру свайго Сына жадае, каб мы складалі ў ахвяру саміх сябе. Узнясём нашыя пакорныя просьбы. Молімся за Божий касцёл, каб ён збіраў чалавецтва за супольным эўхарыстычным сталом. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за святого Айца, каб пан Бог даў яму ласку вернага служэння Божаму народу. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за святароў, каб яны цэлебравалі найсвяцейшую ахвяру з пашанай і глыбокай верай. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за ўдзельнікаў рэлігійных рухаў, каб яны клапаціліся аб распаўсюджванні добрай навіны у сучасным свеце. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся аб Божым благаслаўленні, патрэбных ласках для Ірыны ў дзень нараджэння. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся аб патрэбных ласках і дары здароўя для Аркадія, Ганны і Міхаіла. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за памерлага Вальер'яна, памерлых сем'яў Шакун, Кавэцкіх і Матус. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Молімся за нас тут сабраных, каб мы зразумелі, што ў кожнай святой імшы здзяйсняецца адкупленне чалавека і свету. Пане, просим Тебя. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Боже, дзякуючы Табе за найсвяцейшы дар адкуплення, які аднаўляецца ў кожнай святой імшы. Просім адарыць нас сваёй ласкаю, каб мы годна ўдзельнічалі ў гэтай збаўчай таямніцы. Праз Хрыста, Пана нашага. Боже мой, Тебя шукаю, и прагнет Тебе моя душа, мое тело по Тебе тужит, як земля, что прагнет воды. Так у святыні я углядаюся в Тебе, как убачить Твою силу и славу. Молюся
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог и Отец Всемогутный. Пане наш Боже, дапамажы нам годна ўдзельнічаць у гэтых святых таямніцах, бо калі мы складаем эўхарыстычную ахвяру, здзяйсняецца справа нашага адкуплення. Праз Христа, Пана нашага. Пан з вами. У гору серце. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён, сапраўдны і вечны святар, устанавіў абрад няспыннай ахвяры і першы сябе самога прыпнёс Табе як ахвяру збаўлення, а нам наказаў складаць яе на ўспамін аб сабе. Яго цела за нас ахвяраванае, гэта духоўны пасівак, які нас умацоўвае, а кроў за нас пралітая, гэта духоўны напой, які нас ачышчае. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Милостивый Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего Пана нашего, каб принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную ахвяру. Складаем яе Табе найперш за Твой святы католицкий костёл. Будь ласкавы адорваць с упокоем, ахоўваць, яднаць и кіраваць им во ўсім свете, разом со слугой Твоим, папом нашим Францишком, бискупом нашим Казимиром и усими бискупами, кто верно захоўвае и вызнае католицкую и апостольскую веру. Памятай, Пане, пра слугаў Твоих. І пра ўсіх тут прысутных веру і адданасць, якіх Ты ведаеш. За іх мы прыносім Табе гэтую ахвяру хвалы, і яны таксама яе Табе прыносяць за сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшы дзень, калі Пан наш Езус Христус быў аддадзены за нас, найперш з пашанай успамінаем благаслаўлёную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа,
а так само святого Юзафа, обранника Найсвятейшей Панны, святых апостолов и мучеников Твоих, Петра и Павла, Андрея, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Филиппа, Бартоломея, Матвея, Симона и Тадевуша, Лина, Клета, Климента, Сикста, Корнелия, Киприяна, Лаурентия, Хризагона, Яна и Павла, Косму и Дам'яна и усіх святых Твоих. Праз их заслуги и молитвы няхай во усім ахоўвае нас Твоя опека. Пане, ласкава прымі, просім, гэтую ахвяру ад нас, Тваіх слугаў, і ад усёй сям'і Тваёй. Складаем яе Табе на ўспамін таго дня, калі наш Пан Езус Христус наказаў вучням сваім здзяйсняць таямніцы свайго цела і крыві. Захавай дні нашы ў Тваім супакоі, збаў нас ад вечнага адсуджэння і давучы да Тваіх выбраных. Просім Цябе, Божа, моцаю свайго благаслаўлення, асвяці гэтыя дары і ўчыні іх дасканалую і мілую Табе ахвярай, каб сталіся яны для нас целам і крывёю Твайго наймілейшага Сына, Пана нашага Езуса Христа. Напярэдадні мукі дзеля збаўлення нашага і ўсіх людзей, гэта значыць сёння, Ён узяў хлеб у свае святыя дастойныя рукі, падняў вочы да неба, да Цябе, Бога, Айца Усімагутнага, і падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў гэты пачэсны келіх у свае святыя дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Пане, мы слугі Твае і Твой люд святы, успамінаючы благаслаўлёную мукую воскресення, а таксама хвалебня у небаўшэсця Езуса Христа, Сына Твайго, Пана нашага, складаем найсвяцейшай велічы Тваёй, з Тваіх дароў і шчадротаў, ахвяру чыстую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святы жыцця вечнага і келіх вечнага збаўлення. Узглянь-ная міласціва і спагадна і ласкава прымі яе, як прыняў дары праведнага слугі Твайго Абеля, ахвяру патрыарха нашага Абрагама, і святую ды беззаганную ахвяру, якую прынёс Табе найвышэйшы святар Твой Мельхізедек. Пакорна просім Цябе, усімагутны Божа, загадай свайму святому анёлу занесці гэтую ахвяру на Твой нябесны алтар, прадабліча Твоей боскай велічы,
каб заўсёды ўсе мы, хто ўдзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае нябеснае благаслаўленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слухаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакоі. Просім Цябе, Пане, дай ім і ўсім, хто спачывае ў Хрысце, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю, будь ласкавы даць удзел у еднасці з Тваімі святымі апосталамі і мучанікамі, з Янам, Стэфанам, Мацеем, Барнабам, Ігнацыем, Александром, Марцелінам, Пятром, Феліцытай, Перпетуяй, Агатай, Люцыяй, Агнешкай, Цэцыліяй, Анастасіяй і ўсімі святымі Тваімі. Увядзі, просім, і нас у іх супольнасць, не дзеля нашых заслугаў, але дзякуючы Твайму прабачэнню. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога Ты, Божа, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благаслаўляеш і нас імі надзяляеш. Праз Хрыста, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойче ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твоё, придзі владарство Твоё, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашего штодзённага дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою». Miserere, miserere.
Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету. Благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, Ты войшел до меня. А скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Гэта цела маё, якое аддаецца за вас. Гэта келіх новага запавету ў крыві маёй, кажа Пан. Чыніце гэта кожны раз, калі будзеце спажываць на ўспамін пра мяне. Коштуйте і глядзіце, які добры Пан. Коштуйте і глядзіце, які добры Пан.
Всемагутны Божа, учыні, каб мы у часовым жыцці умацаваныя вячэраю Твайго Сына заслужылі стаць удзельнікамі Яго нябеснай гасціны, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Месца, дзе пасля сённяшняй літургіі будзе знаходзіцца найсвяцейшы сакрамент, па традыцыі называецца цямніцай альбо Гецэмані. Гэта на ўспамін аб тым, дзе знаходзіўся Езус пасля пасхальнай вячэры. Хрыстус моліцца, аддаючыся ў рукі свайго Айца. Тут, у Гецэмані, пачынаюцца найбольшыя цярпенні Хрыста, бо добра ведае, што збліжаецца Яго час. Тут знову пачынаецца змаганне Езуса са спакусамі сатаны, які намагаецца адмовіць Яго ад здзяйснення збаўчага плану Айца. Цярпенні гэтыя тым больш балючыя, што Хрыстус адчувае невымоўную адзіноту, бо пакінуты нават вучнямі, якія змораныя сном не могуць і гадзіны пабыць з ім. У сённяшняй літургіі няма слоў «Ідзіце ў супакоі Хрыста». Замест іх чуем сёння прызыў Хрыста, скіраваны да Пятра, Якуба і Яна, а таксама да кожнага з нас. Сумная душа моя аж да смерці. Застаньцеся тут і не спіце. Адказваючы на заклік Хрыста, затрымаемся ў хвіліне цішыні і ціхай адарацыі, разважаючы вялікую любоў Бога, які для збаўлення чалавецтва аддае сябе на цярпенне з рук тых жа людзей. Славьте в устны таямницу, тела дорогой крови. Бог я ей оклас крыницу, в часе тьмён земных пролив. Той, кто мать имел девицу, Збавця свету Пан хвалы. Народился с чистой девы, Смытой избавить людский род, и он по свете небы зерне слово кинул у народ. Судом ён тады безмерным скончил там послання ход. ночь опошню при вечері, С теми, что братами звал, здійснивши то, як належить, як закон потребовал. Учням сам себе доверил, и хлеб с рук своих им дал. слово утеловлено словом, Укрывает тело хлеб, кровь свою вине ховает, не спасти вне срок я ей. Достатково только веры, сердцу моц я надае. Эти величный сакрамент ушануймо щиро все. Тратить му старое право, Божо новый заповедь, что нам розум не тлумачить, святло веры принесе.
вічного життя.